У краіне стартуе тыдзень даступнай культуры. З 3 до 7 снежня людзі з інваліднасцю змогуць наведаць музеі і бібліятэкі. Прычым не толькі ў сталіцы, але і ў іншых рэгіёнах краіны. Для гэтага створаць спецыяльныя безбар'ерныя умовы. Акцыя прымеркаваная да міжнароднага дня інвалідаў. Некалькі адаптаваных праграмаў прапановая нацыянальная бібліятэка. Беларусы змогуць наведаць інклюзіўныя чытанні, лекцыі і творчыя сустрэчы. Тое ж прапануюць і рэгіянальныя бібліятэкі. У беларускім дзяржаўным музеі гісторыі Вялікай Айчыннай вайны пройдуць тактыльныя экскурсіі. Падчас іх наведнікі з парушэннямі зроку і слыху змогуць у сапраўдным сэнсе дакрануцца да гісторыі. У якасці выключэння экспанаты дазволяць памацаць. Адказнымі за акцыю прызначаная Мінкульт, аблвыканкам, Менгарвыканкам і нацыянальная бібліятэка. Арганізатары абяцаюць, гэта не разовы жэст, а сістэмная праца. І ў гэта хочацца верыць. А пакуль што доступ да культуры ў Беларусі застаецца абмежаваным, бо на практыцы асобы на вазку зачастую не могуць фізічна трапіць у музей праз адсутнасць пандусаў, а беларусы са слабым зрокам не маюць магчымасці напоўніцца, атрымаць усю неабходную інфармацыю пра аб'ект мастацтва. А у нас у студыі Ірына Маклей, намесніца прадстаўніцы па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета. Ірына сама асоба з інваліднасцю, аднак апошні больш за 15 год яна жыве ў Шатландыі. Прывітанне. Ірына, прывітанне, даражэнька. Вітаю, даражэнькі. Да, і сёння мы паспрабуем параўнаць на прыкладах, разабрацца, ці дастаткова Беларусь робіць для інтэграцыі людзей з інваліднасцю, ці параўнальна гэта з міравой практыкай. У Беларусі прынята казаць чамусьці інваліда альбо асобы з абмежаванымі магчымасцямі. Цікава, а як у вас там у Шатландыі называюць людзей, і ці прынята азначаць нейкую наяўнасць інваліднасці ў чалавека ў звычайных побытавых умовах, у так званым цывілізаваным свеце, як да гэтага ставяцца? Дзякую, Анатоль, за пытанне. Насамрэч, это з мовы пачынаецца ўсё, таму што так, як мы людзей клічам, так, як мы да іх звяртаемся, так яны сабе адчуваюць. Насамрэч, это вельмі рэжаць вуха, тое, калі чуеш людзей з абмежаванымі патрэбнасцямі, бо гэта насамрэч вельмі, такое скарга аб гэтым нават казаць. Гэта людзі з дополнительными потребностями, с тым, з тым, з чым мы сутыкаемся кожны дзень, і мы бачым нешта, па-першае, калі ў людзей нешта не атрымліваецца так, як у нас, гэта не з'яўляецца нормай, таму што мы так вырашылі. Але насамрэч, калі я спаткаюся з бацькамі, з дзяцей з асаблівымі патрэбнасцямі, ці сама сутыкаюся з гэтымі сітуацыямі, гэта не пра тое, што удобна дзяржаве, гэта пра тое, каб было лепей чалавеку, гэта пра тое, каб чалавек мог сабе адчуваць уключаным у працэсы кожны дзень як грамадзянін. Я зараз бачыла на экране, усміхалася патрошку пра музеі, пра бібліятэкі. Насамрэч, я учора залезла на наша лепшая сябра Гугла, і кажуць, што праз 70% грамадскіх прастораў у Беларусі не прызначаны для паўжывання людзей з асаблівымі патрэбамі. 5-10% транспарту ў рэгіёнах нават менш у Беларусі прызначаны да ўжывання гэтых людзей. Я рэдактару вашаму казала 2 дні таму, калі яна мне тэлефанавала, аб тым, што я чакала на цягнік праз 20 хвілін, і ён спаўзніўся. Ведаеце чаму? Не таму, што ён зламаўся, а таму, што там дзверы не адчыняліся, і возік бы не заехаў. І гэта пра тое, каб усім людзям, якія жывуць у нашым грамадстве, было, каб яны сабе адчувалі людзьмі, каб мы сабе адчувалі людзьмі. Пра тое, каб не было мы і вы. Мне маі група бацькоў, з якімі я працую ў Польшчы, у Літве, з дзяцей з асаблівымі патрэбамі, прыслалі ссылку на такога польскага хлопца, які жыве з СМА, Лукаша Куфта. І ён кажа, я не ведаю, што такое норма, якая яна павінна быць, таму што я сваё ўсё жыццё жыву з гэтай хваробай. Я не ведаю, як павінна
трэба быць інакш. Таму я не магу ўключыцца да вашай нормы, бо ў мяне свая норма, але яна іншая. А давайте паговорым, ці ў Беларусі асобы з інваліднасцю могуць працаваць. Нядаўна беларускае выданне «Дзевбай», выданне для айцішнікаў, апублікавала гісторыю жанчыны-калясачніцы. Жанчына прайшла ўсе адборы і была прынятая на працу ў айці-кампанію ў Менску, але яе працоўны шлях скончыўся ў першы ж дзень. Яна прыехала на працу на вазочку, і яе звонілі. Магчыма, кампанія не мела неабходных патрэбных заканадаўствам дастасаванняў да працы інвалідаў. Ну як такі кейс быў бы ўспрыняты ў, так сказаць, цывілізаваным свеце? Што б наступнага дня было б з гэтай фірмай? Ну, мне нават страшна ўявіць, што такое нават адбываецца. І зараз я рыхтавалася для праграмы, і я зноў палезла да таго самага Гугла, і гэта насамрэч жах, таму што дзе ўсё пачынаецца. Менш за 20% дзяцей у Беларусі праходзяць навучанне ў інклюзіўных класах, то бок у мейнстрім школах. У Шатландыі гэта праз 95%. То бок дзеці ад пачатку свайго жыцця ведаюць, што яны іншыя, яны недзе там за заборам жывуць, а вось тут у нас усё адбываецца ў грамадстве цудоўнае, прыгожае. Гэта першае. Потым 50% дзяцей з асаблівымі патрэбамі і дзяцей з інваліднасцю вучацца дома альбо ў спецыяльных школах. Гэта такія лічбы, якія я нават сабе не магу ўявіць, таму што калі ад пачатку свайго жыцця ты ведаеш, што ты іншы, то ўжо нічога добрага не чакаеш. Таму прыклад, які вы зараз далі з жанчынай у калясцы, якую не прынялі на працу, гэта не толькі пра гэтую фірму, гэта пра асэнсаванне нашым грамадствам, што гэта мы, а гэта вы. Гэта пра тое, колькі грамадскіх арганізацый 3 снежня агучылі гэтую дату. Колькі журналістаў напісалі пра гэтую дату. Чаму? Таму што гэта не збірае лайкі? Чаму? Таму што гэта ніяк не акуратненька. Дзе мы азначаем гэтую мяжу? Что здесь мы будем укладаться для человека, а здесь мы не будем укладаться для человека. Напрыклад, я могу дать свой прыклад, і мне комфортно об гэтым размаўляць. Я ведаю, што не кожны хоча размаўляць о сваёй інваліднасці. Праз 10 гадоў, яшчэ да з'яўлення штучнага інтэлекту, я ужываю на сваём кампутары працоўным праграму, калі я магу нагаварваць голасам, і тэкст уже выходзе гатовы. 10 гадоў таму гэта каштавала страшэнных дурных дзенег, грошаў, калі яшчэ не было штучнага інтэлекта. Але мая арганізацыя гэта мяне купіла, і нават не было пытанняў. Калі я вывучалася ў магістратуры, гэта было 15 гадоў таму, у мяне была дапамога таксама ад студэнцкага сервісу, мне таксама набылі гэтую праграму, і кажу, тады я настояла, 15 гадоў таму я настояла там праз 2000 еўра. Гэтая праграма, каб яна была адаптаваная да майго кампутара, каб я магла нагаворваць тэксты. І ніхто мяне не пытаў аб гэтым, мне гэта прапанавалі, каб я могла быць як усе, таму што моя праца шмат чаго з маёй працы гэта тэксты. І таму я б не магла выконваць сваю працу, калі б у мяне не было гэтай дапамогі і падтрымкі. І калі я чую гэтыя прыклады, гэта не толькі яшчэ пра тое, што мы не прымаем людзей на працу, ці мы ставімся так да гэтага. Гэта пра зоапарк. У Беларусі праз 80 інтэрнатаў, дзе жывуць дзеці і дарослыя з асаблівымі патрэбнасцямі і з інваліднасцямі. Я учора палезла і нават сяброўцы патэлефанавала, бо яна працуе ў гэтай сферы. Я кажу, у нас ёсць такія інтэрнаты. Яна нават не зразумела, аб чым я размаўляю. Гэта у нас, гэта ў Шатландыі няма, да? Я кажу, слухай, туды свозяць людзей, а яны там жывуць. Яна кажа, як? Што гэта такое? А чаму у них сям'і няма?
Ірына, гэта ў Шатландыі няма інтэрнатаў для Так. інвалідаў, бо ўсе людзі... Ну, я Нема ў магу Шатландыі сказаць інтэрнату. адзін прыклад з майго жыцця. У мяне ёсць хорошы Так. знаёмы, пэўны час нават такі даволі блізкі сябар. Зараз, на жаль, мы на адлегласці мала з ім стасункуемся, але быў час, мне было вельмі складана, і мяне падтрымаў якраз такі чалавек з інваліднасцю. Яго інваліднасць, каб вы разумелі, не проста такая, там, нешта баліць, незаўважна. Ён поўнасцю паралізаваны, працуе толькі твар і шыя, ну і галава працуе яго на 300%. І вось гэты чалавек, яго завуць Так. Саша, да, ён мне сказаў: Толік, у складаных сітуацыях шукае магчымасці. І вось яго магчымасці. Ён паралізаваны чалавек, ён вывучыўся на спецыяліста па лічбавай бяспецы. Плюс ён як валанцёр сам вучыць інвалідаў з такой ж інваліднасцю і больш цяжкай кіраваць камп'ютарамі, ставіць прылады. Ён можа кіраваць голасам, набіраць там, ну і усталёвыя праграмы сам, не рухаючы ніводным пальцам. Для мяне гэта вялізны досвед таго, што людзі з інваліднасцю здольныя ўкладаць, рабіць вялізны ўнёсак у развіццё нашага грамадства. Таму што калі працуе галава, Абсалютна. чыста ясна, то, ну, успомнім Стівена Хокінга хаця б, да? Так, так. Але вось пытанне такое, пра Беларусь паразмаўляем. Падаткавыя ільготы на працаўладкаванне інвалідаў у Беларусі ёсць, быццам бы, да? Аднак сканструяваны яны так, што імі карыстаюцца ў асноўным кампаніі, якія прапануюць інвалідам, ну, танную фізічную працу, шыць рабочую вопратку, збіраць электрычныя розеткі. А як вось у Европе, як гэты рынок працы працуе, як ён, не знаю, там, адаптаваны для таго, каб такія людзі, вось як Стівен Хокінг ці мой знаёмы, вось Александр, яны маглі працаўладкавацца і працаваць, просіць карысць? Ну, глядзіце, Анатоль, тое, што вы кажаце, гэта так, існуюць гэтыя падаткавыя льготы, але ж статыстыка кажа сама за сябе, тут нічога не выдумаеш. 23% беларусаў з інваліднасцю маюць магчымасць працаваць у Беларусі. Не ведаю лічбы па ўсёй Еўропе, таксама магу толькі па Шатландыі казаць, праз 50% людзей з інваліднасцю запрацаўладкаваныя. Чаму? Таму што калі ты, напрыклад, шукаеш працу і запаўняеш анкету, першае пытанне, ну, не першае пытанне, але пытанне там па асабістых такіх сітуацыях, калі уздымаюцца, пытанне ёсць, ці ёсць у вас інваліднасць, ці вам патрэбна ніякая падтрымка нават, каб прыйсці на інтэрв'ю. Калі вы маеце інваліднасць, ёсць заканадаўства з 2010, мне здаецца, году ў Шатландыі аб тым, што калі ты набіраеш там мінімум балаў, і ў табе ёсць інваліднасць, ты аўтаматычна маеш права на інтэрв'ю у параўнальнасці з чалавекам без інваліднасці. Тое, што робіцца ў Беларусі, мне здаецца, я памятаю, вы ведаеце, я вельмі даўно з'ехала, але я памятаю яшчэ з 90-х гадоў, які рабіўся жах, калі адчыняліся гэтыя прадпрыемства, і туды пад гэтыя льготы падаткавыя зганяліся насамрэч інваліды, людзі з інваліднасцю, і гэта танная праца, зусім не важна, ці ў табе ёсць, ці ты Стівен Хокінс, ці у цябе там 3 класы адукацыі, гэта твоя магчымасць. Калі ты інвалід, у цябе няма выбару, у цябе няма выбару туды, куды ісці. І гэта самае галоўнае, таму што адсутнасць гэтага выбару, і гэта зноў з'яўляе ту мяжу паміж намі і вамі. І людзі, тое, што там казалі сёння ў рэпартажы пра тое, што дасягнуць яны мэты, каб людзі хадзілі ў бібліятэкі, ў музеі, ну гэта ж всё хлусня. Таму што калі ты прыедзеш, у Менску прыедзеш, я апошні раз калі была, нікуды не ўлезь па сходах, і ніхто аб гэтым не думае, нават табе ніхто не пытае, у паліклінікі, можа, там есть ніякая-то, як яна называецца, рафта, ці як яна называецца. А калі ты ідзеш куды далей, ну немагчыма нават фізічна
гэта зрабіць. Таму аб якой працы мы кажам, аб якой падтрымкі мы кажам. Калі на дзяржаўным узроўні я учора залезла на Facebook і нашла там групу бацькоў, якія падтрымліваюць адзін аднаго ў Беларусі. І жах, які яны там посцяць, яны пішуць у міністэрства, яны пішуць, што інваліды дзяцінства ім не патрэбна кожны раз кваліфікавацца на інваліднасць. Вось такі ліст, 3 лісты прыйшоў адказ, кажуць, у нас усё добра, спадарня Качанова ўсё заангажавала, уся падтрымка для інвалідных ёсць, ідзіце, мама, дадому. То бок, а з другой стороны паказваюць педагога з спецыяльнай навучальнай установы, якая кажа, слухайце, ну трэба неяк гэтых аўтыстаў правяраць там, калі збіраецеся дзяцей заводзіць, так трэба там правяраць, каб нам потом гэтых не вучыць. А, І гэта, на тиктоке гэтыя... Дарэчы, пра падтрымку, пра грошы, напрыклад, трошкі лічбаў. Для інваліда першай групы ў Беларусі прызначана пенсія на ўзроўні каля 530 рублёў. Гэта амаль 150 еўра. Калі чалавек сапраўды мае сур'ёзную хваробу, патрабуе знешняй дапамогі, то такому дапаможніку дзяржава будзе плаціць яшчэ 487 рублёў. Гэта амаль 130 еўра. То бок на 280 еўра маюць выжыць 2 чалавекі, адзін з которых цяжкі інвалід, а другі заняты даглядам. І вось што пра гэта гавораць самі атрымальнікі. Давайте поглядим видео. Размер моего пособия по инвалидности за апрель 2023 года 317 рублей. Как вы считаете, много это или мало? Моя пенсия составляет 495 белорусских рублей. При этом вся у меня необходимы подгузники, 4 пачки на месяц, это минимум, пеленки, салфетки, уходовые средства от пролежней ран и так далее. В общей сложности рублей на 300 вытекает. И это, кстати, экономия, если быть. И еще такой момент, что мне тоже хочется кушать. Ірына, што вы думаеце па гэтаму поводу і як увогуле адбываецца сітуацыя ў вас у Шатландыі з пасобіямі? Я насамрэч працую з гэтай тэмай вельмі пільна, таму што я з'яўляюся чаліняй нацыянальнай шатландскай партыі і зараз я веду гэты праект, які я прасоўваю, каб звышаць выплаты людзям, які апякуюцца аб сваіх родных, людзях з асаблівымі патрэбнасцямі. У нас сітуацыя такая, што калі ты пячэшся аб свайго блізкага, ты можаш ты можаш працаваць, але гэта не залежыць ад таго, ці ты будзеш атрымліваць дапамогу ці не. У нас таксама існуюць праблемы, але лічбы, которые вы зараз агучылі, я нават сабе не ўяўляю, што на гэта можна нешта зрабіць, таму што у нас у Шатландыі уся медыцына і уся доступ да гэтых, падтрымка, ўсё, што там дзяўчыны аб чым казалі, гэта ўсё бескаштоўна. Я ведаю, што ў Беларусі за ўсё за гэта трэба плаціць. То бок чалавек з такім узроўнем інваліднасці будзе атрымліваць, мне здаецца, праз 1000 фунтаў, то бок гэта 1200 еўра, плюс тое, што будзе атрымліваць член сям'і на дапамогу, і будуць льготы на падаткі, на жытло, таксама сацыяльнае жытло, калі ёсць патрэбнасць, адаптацыя жытла, гэта ўсё здарма. Потым, зразумела, фізіотэрапія, сацыяльная падтрымка. То бок зусім другія лічбы, правда, Ірына? Зусім іншы ўзровень. Гэта нават не пра гэта. Такая складаная, Ірына, такая складаная, такая балючая, можа нават сказаць, трыгерная такая тэма. Мы абавязкова вернемся да яе яшчэ і яшчэ. Я думаю, што будзем размаўляць і з вамі, і з іншымі экспертамі па гэтай тэме. Ну, а на сёння вымушаны развітвацца. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам вялікі, Ірына.